Прэм'ера 20 і 22 лістапада на камернай сцэне Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа адбудуцца прэм'ерныя паказы спектакля «Дзеці вёрсты». Малады драматург Артём Казюханаў стварыў п'есу паводле вядомых твораў Якуба Коласа, аднаактоўкі «На дарозе жыцця» і трылогіі «На ростанях». Пастаноўку ажыццявіла малады расійскі рэжысёр Інэс Амамі. Спектакль пра лёсы станцыйнага наглядчыка і кабеты. Сям'я, пачуццё абавязку, немагчымасць зразумець бліжняга, любоў і самалюбства. Зацягнутыя ў вір успамінаў, галоўныя героі аб'яднаныя адным пытаннем – куды жыць? Такая притчевая история очень мне откликнулась. И мы с драматургом Артемом Казюхановым постарались написать пьесу «Дети версты» так, чтобы главная идея оригинального произведения «На дороге жизни», она все-таки читалась и оставалась главной в этой истории. Мы только расширили ее персонажами других произведений Якуба Коласа. Это спектакль и про родзіму, и про наших продкаў, і тут і гумар, тут усё есть, і слёзы, і каханне, і пошукі сябе у гэтым сусвеце. Роль моя очень интересная. Тоже она, как мне кажется, будет звучать у всех молодых парней, девушек, которые хотят идти по своему собственному пути и идти к своей цели. И все-таки для меня этот спектакль – это про то, что родители должны направить, а не принимать непосредственное участие в этом пути своих детей. То есть можно помочь, можно подсказать, но никак не решать за них. Ці змогуць героі знайсці свой шлях, пераадолець прымхі і забабоны, здабыць страчанае, пакуль не занадта позна. Прэм'ерныя спектаклі прысвечаны дню нараджэння тэатра і 140-годдзю класіка беларускай літаратуры, народнага паэта Беларусі Якуба Коласа. На прэм'еры будзе прысутнічаць праўнучка пісьменніка, галоўны захавальнік фондаў літаратурна-мемарыяльнага музея Якуба Коласа Васіліна Міцкевіч.